Вітаю вас, мае паважаныя сябры. Сёння мы пачытаем з вами яшчэ адну казку са зборніка «Дзедава жалейка». Зборнік гэты напісаў, як я ўжо вам раней казала, Сяргей Давідовіч. Гэта і паэт, і мастак, і вельмі цікавы чалавек. Я вельмі шчаслівая тым, што калісьці мне удалося з ім сустрэцца ў гэтым жыцці і пабываць у яго галерэі мастацкай, якая знаходзіцца ў горадзе Лагойску. А зараз казка «Яўсейка і дзедава жалейка». Яўсейка яшчэ не хадзіў у школу, а ўжо бегаў у лес па баравікі. Такой малечы, як ён, хадзіць у лес аднаму забаронена. Таму грыбы збіраў ён не адзін, а са сваім дзедам, якога таксама звалі Яўсей. І вось цяпер, ходзячы па лесе і знаходзячы вялізнага рудагаловага баравіка, а побач зусім маленькага, дзед Яўсей жартаваў: « Гэта мы з табой, унучак. Я ўжо старэнькі, а табе расці і расці. Не будзем іх, Яўсейка, зразаць, няхай сабе жывуць ды размаўляюць. А хіба грыбы між сабой размаўляюць? — здзівіўся хлопчык. Дзед паціснуў плячыма. А хто чаго ведае? Думаю, што на зямлі ўсе і ўсё нейкім чынам размаўляе. І грыбы, і дрэвы, і краскі. Мне здаецца, унучак, што і наша матухна зямелька штосьці спрабуе нам сказаць. Але мы не звяртаем увагі, не прыслухоўваемся да яе, на жаль. І дзед з унукам ішлі далей, зразаючы грыбы адзіночкі. Малы Яўсейка, бегаючы па лесе, вельмі любіў спяваць. Дзеду унукавы спевы увогуле падабаліся, але ў лесе дык трошкі не зусім. Ты, Яўсейка, сваімі спевамі распалохаеш усе грыбы. Лес любіць цішыню. Хлопчык не згаджаўся. Хіба можна песнямі каго-небудзь спалохаць? Я, дзядуля, для грыбоў спяваю, вось яны мне і трапляюцца. Ну, спявай, спявай, калі так, прываблівай сабе грыбкі. Тут дзед, відаць, штосьці ўспомніў, бо спыніўся, і вочы яго засвяціліся маладымі агеньчыкамі. А ведаеш, Яўсейка, калі ўжо ты такі пяюн, падарую я табе сваю жалейку. Я пра яе зусім забыўся, ляжыць яна за абразамі яшчэ з тае пары, калі цябе яшчэ і на свеце не было. Састарэў я, адклаў яе калісьці і забыўся. Во галава! Ты, унучак, дасі ёй другое жыццё. А што гэта за жалейка, дзядок? Чаму такая дзіўная назва ў яе? Жалейка. Каго яна жалее, шкадуе, ці каму яна жаліцца, скардзіцца? О, Яўсейка, у гэтай простай з выгляду дудачкі жывая душа. Яна грае жаласліва, пранікнёна. У яе жаласлівасці гора людское, у яе пранікнёнасці душа беларуса. Чыстая, светлая, узнёслая. Вось будзеш граць на ёй, Яўсейка, усё гэта адчуеш сваім сэрцам. І пачаў хлопчык з дапамогай дзеда асвойваць з выгляду дудачкі. І пачаў хлопчык з дапамогай дзеда асвойваць, спазнаваць душу чароўнай дудкі. І настолькі Яўсейка аказаўся здатным вучнем, што праз нейкі тыдзень выводзіў такія мелодыі, што не толькі дзед, але ўсе, хто чуў маленькага музыку, дзівіліся і замілоўваліся. Ішоў час. Яўсейка вучыўся ўжо ў трэцім класе і з жалейкай не расставаўся. Яму было дазволена хадзіць аднаму ў лес па грыбы, тым больш, што дзед паслабеў і мог ужо хадзіць толькі ля хаты. Цяпер Яўсейка ў лесе не спяваў, а праз жалейку нараджаў цудоўныя мелодыі. Аднойчы ён заўважыў такі вось дзівоз, што не паверыў нават сваім вачам. Седзячы на пяньку і граючы на жалейцы, ён раптам заўважыў вакол сябе шмат-шмат грыбоў, якія шчыльна сядзелі вакол яго, нібы жывыя слухачы. Няўжо я сень на пені не заўважыў іх? Уголас дзівіўся хлопчык. А што, калі яны збегліся паслухаць маю музыку? Не, такога, мусіць, не бывае. Яўсейка асцярожна пераступіў праз сваіх слухачоў і разгублены пайшоў далей па лесе. Знайшоўшы другі пень, хлопчык уважліва агледзеўся, адзначаючы, што ніводнага грыба няма. Паднёс да вуснаў жалейку і з хваляваннем зайграў. Ён заплюшчыў вочы і ўвесь аддаўся мелодыі, якую нараджала яго душа. У цішы лесу мелодыя гучала асабліва пранікнёна, і хлопчыку здавалася, што і лес, і зямля, і ён сам зліліся ў адзінае цэлае, ператварыліся ў чароўныя гукі. Калі ж мелодыя сціхла, Яўсейка расплюшчыў вочы і ажно войкнуў. Вакол яго зноў сядзелі грыбы ўсіх відаў. Нават прыгажун мухамор праціснуўся ў першы рад побач з іншымі жыхарамі лесу. «Няўжо вы мяне чуеце?» — усклікнуў хлопчык. «Няўжо такое можа быць?» І сам сабе адказаў: «Конечно, можа. Вось это яно, вось, ёсць такое». Дома Яўсейка ўсхвалявана расказаў усім пра дзівосы, якія збыліся з ім у лесе. Бацькі яго недаверліва усміхнуліся. «Ой, сынок, ты нікому не кажы пра гэта. Такое бывае толькі ў казках». «Чаму не?» — усклікнуў дзед. «А я веру. Я даўно заўважыў, што нават птушачкі перастаюць спяваць, калі гучыць Яўсейкава жалейка». «Твоя, дзядуля, — удакладніў хлопчык. «Наша з табой, унучык, — з цеплынёй сказаў дзед. Тваё сэрца, Яўсейка, адчула яе душу, узнёслую і чыстую, і цяпер нават вашы душы ўвасабляюцца ў чароўныя гукі». Але настаў няўмольны дзень, калі не стала дзеда. Яўсейка плакаў як ніхто, бо страціў не толькі роднага чалавека, а сябра, цікавага і шчырага, з якім жыццё набывала шматкаляровасць і сэнсоўную паўнавагу. Аднойчы Яўсейка, употай ад бацькоў, прыйшоў на магілку дзеда і, абліваючыся слязамі, зайграў на жалейцы. Ён усім сэрцам адчуў і зразумеў, чаму такую трапную назву мае жалейка і якое пранізлівае гора здольна адчуваць гэта простая з выгляду дудачка. «Мой мілы дзядуля, мой родны, — шаптаў Яўсейка, — я ведаю, што ты ўжо не ўстанеш з зямлі і не прахінеш мяне, але ўпэўнены, што ты чуеш, як плача без цябе у тваёй жалейцы моя душа». Прайшлі гады. Яўсейка скончыў школу, але жалейка засталася яго адданай спадарожніцай у жыцці. І ўжо ніводнае свята не абыходзіцца без Яўсейкавай жалейкі. Яна працягвае хваляваць і замілоўваць душы людзей сваёй загадкавай мілагучнасцю, зачароўваць незвычайнай шчырасцю і беларускасцю. Паважаныя сябры, шануйце тых, хто побач з вамі, шануйце сваіх блізкіх, дзядуляў, бабуляў, сваіх бацькоў. Гэта вельмі, вельмі важна, і ваша душа заўсёды будзе поўніцца добрымі і прыемнымі ўспамінамі пра сваіх продкаў. Дзякую вам за ўвагу. Да сустрэчы на канале «Казкі на канапе».